про Білорусь і про заяви українського президента про ймовірність відкриття, ну не те, що відкриття, а поновлення наступу з боку Білорусі і про підготовку інфраструктури неподалік від кордону білорусько-українського. Чи ми дуже довго казали про те, що Лукашенко на таке не піде? Ми дуже довго казали, що насправді він буде до останнього триматися осторонь і не влізати обома ногами, так би мовити, в війну. Але чи зараз ситуація змінилась, чи насправді це вже стає більш реальним? Ну, я бы пакуль я не бачу падставаў прызнакаў таго, што Беларусь да гэтага рыхтуецца Лукашенко. Зрэшты, з украінскага боку шмат гучыць цяпер папярэджанняў. Украінскай бок папярэджваў краіны Балтыі недавно, што Расія рыхтуюць атаку на Латвію ці на Літву. Так што, ну, я разумею тут занепакоенасць украінскага боку, таму што новы чарговы фронт, удар зноў жа з поўначы, з Беларусі, гэта, напэўна, адцягванне сілаў, напэўна, і я бы больш это ў такім кантэксце разглядаў бы. Мне здаецца, што для расіян, якія вось Путін там заяўляе, што яны там маюць успехі, то як бы рэальна яны іх не маюць, і ім важна, каб адцягнуць украінскую армію дадатковыя сілы ад фронта. І таму мне здаецца, што тут больш хутчэй яны калі што і робяць, то некую такую імітацыю, каб папросту змусіць Кіеў непакоіцца і трымаць нейкія сілы якраз на беларуска-украінскай мяжы. Таму што з боку Лукашэнкі цяпер-то я, ну не то, што я як бы асабіста з ім не знаёмы, але ўжо столькі год назіраючы за ім, я думаю, што это апошняе, што ён згодзіцца, каб яго зноў уцягнуць у непасрэдную вайну. Таму што яшчэ тады Масква яму магла прадаць, што вось мы там пераможам, і ён, я думаю, што каб там штосьці ў іх атрымалася, то ён бы першы мог бы там на танку ехаць у бок Кіева, але як толькі ён пабачыў, што расіяне праігрываюць, таму што ў іх выпадку дэ-факта, калі яны не выйгрываюць, значыць яны праігрываюць, то ён будзе апошні, хто будзе зноў спрабаваць там улезці. Так што, а ведаючы яго все вось гэтыя палітыку і такія замашкі цянуць, як бы адцягваць, перакручваць, ён будзе это рабіць папросту до самого канца. А от що собою взагалі зараз представляє білоруська армія? Ну, ми чули про другу армію світу російську, і потім світ побачив, що це ніяка не друга армія світу, а от, власне, про білоруську армію. І ось знову ж говорили про те, що білоруси не будуть воювати проти України, настрої серед генералітету такі щоб наступати на Україну. А як думаєш, от, власне, яка атмосфера там всередині може бути? Ну і, власне, наскільки сильна білоруська армія? Ну, я бы адказаў бы так з двух частак. Першы, гэта такі жарт, які расказваў мой знаёмы, які служыў у беларускім войску, што беларускае войска рыхтуе прафесійных ваеннапалонных, таму што яны всю службу там касілі, чысцілі, малявалі, карцей кажучы, нешта там будавалі, і як бы ваенных гэтых нейкіх канкрэтных такіх дзеянняў не вялі. Но у Лукашэнкі быў такі падыход. Ён заўсёды любіў всякія спецыяльныя аддзелы і спецыяльныя службы. І это то, што ў Беларусі мела фінансаванне і было на добрым узроўні. Рэшта войска, это заўсёды было по такому прынцыпу, што то, што застаецца. І як бы, цяпер, напэўна, яны там троху пачалі падцягваць падрыхтоўку, але настроі якраз антываенныя былі не сярод генералітэту. Большасць жыхароў, большасць вайскоўцаў не хацелі удзелу вайны, і таму мне здаецца, што і сам Лукашенко быў непэўны, і, напэўна, расіяне папросту баяліся, што як бы фактычна не будуць ваяваць. Таму я бы так сказаў, што тут якраз так менавіта, што самі салдаты, афіцэры, напэўна, яны не хацелі вайны, а так, што вось, даходзіць некая інфармацыя, то тое, што адбываецца на вайне, яны таксама аналізуюць. І мне здаецца, якраз то, што паказала расійская армія, гэта адсутнасць поспеху, яна, напэўна, не заахвочвае беларусаў ісці ваяваць, тым больш, што як бы рэальна няма дзеля чаго. А чи питає хтось взагалі білорусів? Іх не пытаюць, але, як бы, я думаю, што нават
2020 год, калі Лукашенко выбары прайграў, былі масавыя рэпрэсіі, ён вось там за год, за полтора задушыў, прыціснуў моцна грамадства. У 22 годзе, калі пачалася расійская агрэсія, нягледзячы на такую атмасферу запалохвання, былі даволі вялікія пратэсты антывайсковыя, антываенныя. Там некалькі тысяч чалавек у Мінску выйшла, што можна прызнаць, што гэта было шмат, як на ту сітуацыю такога тэрора. Таму я так разумею, што яны адчуваюць гэтыя настроі. Плюс сярод вайскоўцаў было шмат, там жанчыны пісалі каментароў, што мы там не пусцім мужэй, там сынавей. Карацей кажучы, як бы антываенныя настроі яны моцныя. Тым больш, што у Беларусі на такім побытавым узроўні нават не было такой некай істэрыя украінская, якая здаралася ў Расіі і да вайны. От я читала польських експертів військових, і вони кажуть, що навіть Путін якби не буде кидати білоруську армію на війну з Україною, тому що якщо це відбудеться, то він оголить якби західний свій кордон з НАТО, якби от з боку Росії. Ну, зрозуміло, що Росія сприймає Білорусь як своє якесь там свою частину контрольовану. Ну от як підтримуєш цю думку, що власне ось оце оголення західного флангу Росії теж невигідно, і це аргумент того, що не буде відкриття другого фронту проти України? Гэта ёсць, конечно, аргумент, таму што, напэўна, я думаю, што в Маскве яны не думаюць, што Лукашенко зможа ўтрымацца супраць НАТО тэарэтычна, так, што ён там, беларускае войска будзе бараніцца. Тут, мне здаецца, па настроях, каб б НАТО ўвайшло, то все, наадварот, бы іх віталі бы, і папросту, каб яны хутчэй такі прыйшлі ў Мінскі і пагналі Александра Григоровича. Так што, а увогуле, так, страта Беларусі для Расіі – гэта, конечно, кашмар. Гэта для іх велізарны, па-першае, гэта іх кашмар, што это іх яны любяць падлётнае время ракет, што вось, што яно цяпер з Польшчы, там не ведаю колькі там мінут, а уявіце это сабе з беларуска-расійскай мяжы, дзе там 400 кіламетраў да Масквы. Так што хутчэй за ўсё, і яны таксама разумеюць, што калі штосьці будзе здарыцца, то ім трэба будзе это все бараніць, то бок адцягваць свае жа войскі на абарону тут яшчэ чаргового фронту ў Беларусі. Тут мені не дуже зрозумілий такий момент, він здається, що є протиріччя певне. Бо з одного боку, дійсно, там інфраструктура на південному кордоні білоруському, базові дронові бази на кордоні з НАТО, не тільки з Польщею, я так розумію, а з країнами Балтії так само, російські в Білорусі будуються для того, щоб управляти дронами. Плюс ось ці загрози-погрози для східного флангу НАТО з боку Білорусі. Але з іншого боку, маємо такі собі потеплішення у відносинах з США та Вашингтоном і Мінськом, наприклад. Часті візити представника Трампа до Мінська, доволі часті візити. Маємо ось цей обмін, маємо повернення фактично топової особистості, про яку, я так розумію, що говорили, що Лукашенко поверне Анджея Почобута в як останній козир буде його використовувати. І якщо Сікорський або хтось такого вищого рангу приїде в Мінськ, так, і така легалізація білоруської влади буде. То з одного боку погрози, з іншого боку потеплішення. Гэта... Калі проста вы ведаеце папярэднюю палітыку Лукашэнкі, то тут такой супярэчнасці няма. Як для нармальнага чалавека яна ёсць, так? Таму што ты альбо з кімсьці сябруеш, альбо ты з кімсьці, не ведаю, варагуеш, ваюеш. А Лукашенко, яго палітыка гадамі, гэта было, яно нават называлася ў Беларусі балансаванне паміж Захадам і Расіяй. І ён як бы быў больш прывязаны да Расіі, але заўсёды любіў быць там незалежны, там суверэнны. А цяпер Масква яго звязала па руках і нагах пасля 2020 года, і то, што дапамаглі яму ўтрымацца пры ўладзе, і плюс яго як бы гэты саўдзел у агрэсіі, так? І ён для сябе проста імкнецца знайсці некую, збудаваць лазейку, каб гэты расійскі гэты палон, не ведаю, там, як это назваць, расійскі кантроль, каб хоць троху паслабіць і вярнуцца да гэтай палітыкі балансавання, прынамсі ў эканамічнай сферы. І тут з Трампам амерыканцы пайшлі на такія перамовы,
Таму што Еўропа займае па сённяшні дзень такую прынцыповую пазіцыю, што не, як бы палітычна ён павінен спыніць все рэпрэсіі, вызваліць людзей і пачаць нейкі дыялог унутры. Амерыканцы палітычны гэты блок адкінулі, потому что як бы Лукашенко ад захаду в прынцыпе ён весь час хацеў чаго, дайце грошы, не ўчыце жыць, кажучы таким як бы выказваннем, што не лезьце в мою палітыку, я там буду сидзець сколькі хачу, але давайте гандляваць. І ён в прынцыпе вось гэты як бы падыход з Трампам паціху рэалізуе, толькі што у яго засталося што, ён як бы цынічна так вось як такі тэрарыст просто прадае закладнікаў, якіх ён набраў, і амерыканцы пакуль што на гэта ідуць. Я не ведаю, што там яны апроч што яны ў гэтым сабе бачуць, потому што як Трамп это не той прэзідэнт, які вось дэмакратыю, правы чалавека выставляе на першае месца. Відаць, яны таксама маюць там свае эканамічныя інтарэсы альбо, магчыма, нават нейкія геапалітычныя. Є версія, що це така прелюдія до відкриття ринку для білоруського калію. З каліем, я так разумею, што яны самі былі зацікаўленыя, таму што як бы кошты высокія, вялікай колькасці гэтых пастаўшчыкоў няма. Легалізувати ж треба всю цю історію. І для іх таксама быў нейкі інтарэс, толькі тут упёрлася як бы ўсё з Лукашэнкам у транзіт. Раней ён это все рабіў праз Літву. У Клайпедзе беларускі бок меў там выкуплены свой тэрмінал, дзе яны грузілі з Салігорска прыходзілі цягнікі, яны грузілі на караблі, і гэта ішло па ўсяму свету. Літва закрыла гэты транзіт, адсюль вось гэтыя дроны, якія былі прычынай не раз канфліктаў паміж Літвой і Беларусю, дзе Лукашенко просто займаецца кантрабандай пры дапамозе дронаў, папірос на еўрапейскі рынок. Які лякають повітряні. Так, вось это все адбывалася як бы, вядзецца просто прапаганда. Не прапаганда, божа, контрабанда вядзецца. І прапаганда теж. Плюс прапаганда таксама. Так што тут як бы такой супярэчнасці, в сэнсе, калі разумець, Лукашэнку няма. Гэта яго такая палітыка гадамі была, толькі што ён троху сам сябе падрэзаў і ў 20-м годзе і 22-м, і цяпер ён спрабуе да гэта вярнуцца, карыстаючыся тым, што Трамп ідзе на такую на таку зділку. А от у мене ще питання таке щодо цього обміну. От фігурують прізвища, цей російський археолог Бутягін, голова спілки поляків в Білорусі, Анджей Почобут, двоє молдавських цих офіцерів, дружина там якогось військового з невизнаного Придністров'я. А ось формат був 5×5. Чому ось щось відомо про ці інші прізвища? І чи є якийсь нюанс, чому не оприлюднюють їх? Мне здаецца, што большасць прозвішча ўжо прагучала. Там як бы тых, каго аддалі беларусы, гэта, здаецца, все просто. Там людзі, якія палякі, якія затрыманыя былі беларускім рэжымам. Фактычна можна зрабіць взятыя закладнікі для абмена. Адзін гэта ксёндз, іншы мужчына, які жыў где-то там пад Пінску, паляк, які быў жанаты з беларускай. Я цяпер не назову іх прозвішча, але чаму і тут гэты абмен, вось это якраз малдаўскі фармат, што шмат, мне здаецца, тут альбо Расія папросту прасіла Лукашэнку, альбо Лукашенко выкарыстаў гэта, каб як бы не атрымаць па шапке з Масквы, так бы мовіць, таму што расіяне цяпер вельмі так раўніва глядзяць на любыя все кантакты Лукашэнкі з захадам, ім вось гэтыя перамовы не падабаюцца. Ужо мінулай восенню былі размовы про то, што Пачобута вызваляць якраз перад адкрыццём пераходаў, што польскі бок. І тады Лаўроў быў у Мінску, і пасля гэтага Лукашенко адыграў гэта назад. Там же була ще, що Почобут не хотів визнавати, власне, те, що він Мне здаецца, што гэта не. Лукашенко бы яго выпусціў бы, в сэнсе, яго бы просто выдалілі, фактычна дэпартавалі бы, так як яны рабілі з іншымі палізняволенымі. Ніхто б яго нічого не пытаўся бы. Тут вось гэтай паперы памілавання гэта такі
бзік Лукашэнкі. Яму прыемна, што вось людзі, якіх ён пасадзіў, просяць, каб ён іх вызваліў. І як бы пачобу такі прынцыпова на гэта не ішоў. Ну гэта, я думаю, што калі б была некая такая дамоўленасць, то Мінск на гэта б не звяртаў увагі. В Беларусі ўжо 5 год дзейнічае фраза Лукашэнкі «не да законов». Так што там яно як бы заканадаўства, яно ўвогуле на гэта можна не звяртаць увагу. Гэта просто такі нюанс ім круцяць, як трэба для ўлады. Таму, а вось гэты малдаўскі як бы трек, мне здаецца, што тут можа быць, тут толькі што я не ведаю, ці это Мінск выкарыстаў, каб падгуляць Маскве і паправіць сабе з захадам троху адносіны з Польшчай і не атрымаць ад рускіх, ці Расія была ў гэтым непасрэдна удзельнічала. Таму што Лукашенко і Малдова гэта, ну што там Беларусь, ніколі яны там і не дзейнічалі і зацікаўленасці не мелі. Зрэшты, нават калісьці, здаецца, Вароне нараўнаваў, што той вось хоча далучыцца ў саюз Беларусі і Расіі, выступаў супраць. Так што, а затое Расія вельмі зацікаўлена тым, што адбываецца ў Малдавіі. Так што тут, ну я не ведаю, альбо это беларусы падыгралі так Лукашенко, сыграў як бы на Маскву, альбо непасрэдна папросту расіяне былі зацікаўленыя. Дякую за розмову. Юрій Ліхтарович, журналіст білоруської редакції Польського радіо для закордону, з нами був в цій студії. Дякую, що завітали. І будемо чекати в наступні рази. Запрошуємо завжди, Юра. Дякую, великі.